зноў чужоўку, і гэта складана всем. Хороший, у нас есть телефонный звоночек. Я хочу сумную тему уже скончить, а звонок может веселый будет. Зато есть один плюс, я Виктории сегодня говорил, есть один плюс, я могу, когда я еду туда и там с поворотом могу молиться ружанцам, а на Ждановича приезжают раней, завсёды у нас пол 18:30 святая мша, то я примерно за 1,5 годины приезжаю, туда могу той самой попрацевать там и помолиться там. Давайте звонок приймати. Давайте приймемо все ж таки чоловіка, нас чекає. Похвалений Єсус Христос. Хвала Христу. Ви чуєте нас? Хто у нас на сувязі? Пані Ромуальда, може. Пані Ромуальда, чуєте нас? Хваленый Иисус Христос. Навеки вечные. Амен. Не слышно. Слышно. Вы уже с нами в эфире. Троху нешта сувязь нас подводзяць. Учора таксама пані Ромуальда некалькі разоў нам тэлефанавала, вось ведаю, што былі памехі. Так вельмі часто з Вайбером. Выбачайце, на жаль, не можем прыняць нормально. Что Он благословил это помещение, что вы 9 лет жили тут, молились на хвалу Пану Богу и людям, а люди для хвалы Пану Богу молились, что мы поеднались в одно целое. Вот. И хочу сказать, что я 4 года, как сегодня у нашей Мирославы день народжения. Нех Пан Бог благословить наших деток и внуков, чтобы оно процветало и в дальнейшем, наша Радио Мария, куда вы переедете. На хвалу Пану Богу и людям. Бог заплать вам всем. Дякую. Всех, кто працавал на Радио Мария, ойцы, катахетки, сестры, капланы, светские працовники и бискупы. Бог заплать вам всем. О, теперь в эфире бачу. Дякую щиро, спадарня Ромуальда, за то, что вы с нами. А что у нас відбувається, я в огулі не розумію. Ну, мы просто спрабуем за лесем наладзіць відэа, і вось мы стасуемся, пакуль размаўляюць Евгения з пані Ромуальдай, мы стасуемся пра тое, як нам гэта зрабіць. На жаль, з-за телекамеры відэаэфір мы не можам працягнуць, але вось у аўдыаэфіры зразумела. Выбачайце нас тыя, хто на нас глядзець хацеў сёння, але мы ўсё ж такі разам з вами. Але у вас ёсць магчымасць на нас паглядзець, бо сёння у нас дзень адкрыта-закрытых дзвярэй. То бок мы іх адкрываем, каб закрыць, і вас запрашаем ад 5 гадзіны мы тут будзем закрыць разам з намі. Так, будзем тут тусавацца на Радыё Марыя, апошні раз будуць ісці праграмы вечаровыя, будзем мы тут штосьці замовім сабе, можа, якую піцу, можа, якую сасіску там пасмажам, не ведаю. А хочам паспяваць песенку. Алесь, ты падрыхтаваўся? Акорды разабраў? Безумоўна. Алесь падабраў акорды для песенкі, якую мы вырашылі падрыхтаваць на закрыццё сённяшняга нашага на перагортванне гэтай старонкі. Таму вось прыходзьце да нас, будзем спяваць, будзем весяліцца, палеземся ў эфір па чарзе. Ну і потым вечарам у 9:30 вырубім все нафиг, я хотела сказать. Ну, насамрэч, слухайце, што хочу сказаць. Хочу сказаць пра тое, чаму я танчыла. Просто я пачула добрыя спевы. Радыё Марыя добрыя спевы заўсёды. І пакуль я чакала Евгению, і гэта наш нечаканы прамы эфір, які там экспромтам арганізаваўся, і мы хацелі яго зладзіць у Ютубе, я была ў студыі і слухала цудоўны спеў. І пад яго хацелася танчыць. І ведаеце, што мы ўсе гэтыя дні, у якія мы экстрана вырашалі пытанне выезду, таму што правільна Евгения ўжо сказала, што мы павінны былі выязджаць, прынамсі да канца чэрвеня быць тут, а гэта яшчэ шмат часу. Калі мы ў панядзелак убачылі, што ў нас тут разбіты калідор і мы больш не можам... Так, што працуе перфаратар проста у нас пад дзвярыма, вось проста пад студыяй, і мы больш не можам тут існаваць, то ўсе гэтыя дні, насамрэч, былі вельмі нервовымі для нас. То бок штодня мы вырашалі пытанні і працы студыі, і усе дакументальныя справы Евгения тут па ўсім горадзе, таму што пераехаць арганізацыі гэта вельмі складаны такі працэс. І
і прынамсі і застацца працаваць у эфіры, і каб гэта ўсё неяк адначасова адбывалася. Таму мы былі знерваваны, але калі мы ўжо прынялі гэтае рашэнне, калі настала для нас нейкая рэальнасць, вось, то ўжо неяк троху лягчэй. Далей будзе непроста, але не ўсе перамены вядуць да горшага. Калі пан Бог нас некуды там... З Божай дапамогай все перадолена. Некуды там перасоўвае, дазваляе гэтаму адбывацца, значыць, ён хоча нам даць нешта лепшае. Я вось на гэта спадзяюся. Ну, яшчэ мы пачалі траціць грошы. Тыя, якія вы нам ахвяравалі. Вось, калі ласка, Жаня, ты ведаеш, куды... Я распавяду. Мы вырашылі... Наш ремонт складаецца з 2 частак. Першая частка – гэта дарагая і важная, другая частка – гэта як атрымаецца, называецца. Бо у нас ёсць 3 памяшканні, з якіх мы будзем рабіць студыю. І я зараз вось высвятляю, хто гэта будзе рабіць і якім чынам. І мы замовілі праект, бо без праекта это не робіцца. Так просто гэта не тое, што ты прыйшоў, там пафарбаваў сцены, паклеіў па шпалеры, паклаў кавралін, кінуў стол і працуеш. Не, там все значна складаней, і патрабуецца праект з аналізам гэтага памяшкання, з такім... Я не веду гэты тэрміны. Это все складана. Ну, там экспертиза называется. Экспертиза, там будаўляная экспертиза. І ацэнка того, які трэба матэрыялы, каб нам заглушыць трамвай. Менавіта таму, што мы радуем. Таму, што мы радуем. Вот гэта ўжо першыя 3800 рублёў, не даляраў. Ну і паглядзела там, мне сказалі, што навскідку вось матэрыялы, якія спатрэбяцца там, каб гэта все загукаізаляваць, бо такой раскошы, як у нас тут на Чайкоўскага, зацішша і без суседзяў. Ну, Мінску мала. Ну, няма, так, будзем шчырымі. Няма таго, што мы можам себе дазволіць. Там, у том месцы, куды мы пашлі, у нас яшчэ такія шыкарныя умовы па аплаце арэнды і па тэрмінах арэнды таксама. То бок гэта тое, што мы маем, тое, што мы будзем працаваць, і таму там будзе дарагое гукаізаляцыйнае абсталяванне. Ну, мне сказалі, што прыкладна разлічвае на 300 рублёў метр. Это вот гэтыя матэрыялы, гэта такой бутерброд з матэрыялаў. Нам трэба зараз здымаць унутры гіпсакартон, я не ведаю, как по-беларускі гэта правильно сказаць. Здымаць внутрі здымаць гіпсакартон, в гэтыя сцены пракладваць такія, ну, умоўную мінвату, і потым яшчэ цэглу. Гукаізаляцыя. Не, мінвату, цэглу, і ўжо па цэгле будзе гукаізол. Мінвата таксама грае роль. Гэта будзе прастора, якая падразумевае, што там будзе ўвесь час людзі, і каб людзі маглі паміж сабой размаўляць і какие-то ладзіць імпрэзы адначасова з працай студыі, ну, трэба вось гэтую всю бутерброд гэта будаваць там. Ну, вот 300 рублёў гэта толькі гукаізаляцыйныя матэрыялы з монтажом з іх. Я туды не ўлічваю вось працы по аддзіранню столь. Там столі такія таксама гіпсакартонныя, старыя. Ну, они, па-першае, не прыгожыя, но справа не прыгажосці. Так, мы не можем их пафарбаваць, потому что зверху таксама патрэбны гукаізол. Так, нам трэба все это открываць і рабіць гукаізол даху і вешаць гэтыя панелі на столь такія дарагія і прыгожыя. У нас будзе прыгожая, я спадзяюся, але вось, ну, я да чаго гэта ўсё веду, нам патрэбна ваша дапамога. Калі у вас ёсць лішнія грошы, то вось я ведаю, куды іх можна дзець. 300 рублёў метр студыі, толькі, ну, вот, навскідку, без падрыхтоўчых і фінішных монтажных прац. Ну, как-то так. Вось, што яшчэ? Ну, важна тое, што гэта, вось, ты распавядаеш, людзі чуюць, што гэта арэнда. Мне падаецца важна сказаць, што гэта доўгатэрміновая арэнда. Так. Што ўласнік будынку, гэта прыватны ўласнік, па-першае, што гэта добрая арганізацыя. Так, і што ён таксама, мы яму падабаемся, ён нам падабаецца, і ён зацікаўлены ў нашай доўгатэрміновай супольнай працы. То бок, ну, гэта быў адзін варыянт, который сказал, што мы можам вам гарантаваць больш, чым год. Так. Я разумею, што гэта словы. Ну, гэта ўсё, што ад іх залежыць, то яны згодны з намі супрацоўнічаць доўга. Таму мы вырашыліся менавіта на такі варыянт, таму што набыць памяшканне ў Мінску, якое, як вы чуеце, нам пасавала б знайсці складана, мы не можам. Тое, што гэта вельмі дорага каштуе. Яшчэ нам трэба там рабіць вентыляцыю.
Ну, Так, бо студыя гэта то, дзе цёпла, там не можна адкрываць вокны так на праветрыванне. таму... І там ну такі умовы, што трэба вентыляцыю как-то апгрэдзіць. Ну, калі сярод вас ёсць спецыялісты, якія займаюцца вентыляцыяй, то маеце на ўвазе, мы зараз такого кансультацыю, дарэчы, мы будзем з радасцю... Так, бо хочам, канешне, па максімуму сэканоміць, і таму шукаем такія парады і валанцёраў, і шукаем і арганізацыі, якія могуць нам не за ўсе грошы света гэта можа нейкую там, зрабіць. Так, можа у вас ёсць нейкія там знаёмыя, альбо вы самі займаецеся нейкімі будаўнічымі работамі. Можа, дарэчы, вы робіце такія крутыя вокны, якія добрую гукалізацыю даюць. Ну так, нам там таксама трэба. У нас ёсць там вокны такія слабенькія, яны нармальныя чалавечыя вокны, і для кватэры, і в іншых памяшканнях они застануцца такія вокны, а але у студыі, менавіта ў студыях 3 памяшканні нам трэба будзе замяніць на вельмі добрыя шклопакеты з выдатным хорошим шклом. Так. А яшчэ, што я скажу, у нас будзе яшчэ дадатковая студыя. Гэта хорошо, бо раней у нас была складанасць тут на Радыё Марыя, самі ведаеце, у нас шмат жывых праграм, малітва, отец Александр сидит тут, готовы в любой момент идти молиться в прямом эфире, але мы яшчэ записываем программы, и тому у нас бывают затрымки. Да, так, у нас бывают затрымки, у нас абмежаванне по часу, а так мы зможам адначасова прапанаваць нашим аўтарам, гасцям больш варыянтаў для здымкі перадачы альбо запісу аўдыапраграмы асабліва. Прыйшоў чалавек у той час, які ён можа, таму што у нас вельмі такі шчыльны расклад запісаў бывае, што няма куды. Так, яшчэ у нас есть добрая навіна ў тым, што імаверна у нас там будзе капліца. Мы вельмі на гэта спадзяёмся і імаверна, падкрэсліваю 3 разы слова імаверна, але будзем да гэтага імкнуцца і спадзяёмся, што можна будзе таксама там как-то сваё рэлігійнае жыццё как-то уладкаваць таксама. Магчыма, Радыё Марыя пашырыць свае гарызонты на нейкія невялікія такія кулуарныя радыёмарыйныя рэкалекцыі і будзем запрашаць тады вас да нас. То бок у нас будзе ўжо не вузкі карыдор, а шырокі. Так, больш шырокі калідор. Калі зараз мы запрашаем на развітанне ў студыю Радыё Марыя, то вельмі спадзяёмся на добрае надвор'е на сённяшняе. Пан Бог, вось, дарэчы, ксёндз Александр, трэба, каб вы памаліліся, у вас прамая сувязь. Ой, мы аб дождь сёння не маліліся, так што надвор'е будзе добра. Не, вот сёння, калі ласка, менавіта ў Мінску, менавіта ў гэтым раёне на Чайковскай, каб сёння не было... Не маліліся мы сёння ад дождж. Аб сонцы памаліцеся, каб увечары мы маглі на нашай гэтай траўцы, на нашай палянцы невялічкай, на былой нашай ўжо, апошні раз развітацца са студыяй, таму што проста сёння недзе нават стаць у калідоры, у нас тут ўсё перакапанае. А мы вельмі хочам сустрэцца, развітацца, развітацца са студыяй, прывітацца з вамі, з усімі, хто зможа да нас сёння дайсці. Калі вы ў Мінску, калі вы наш слухач сталы, калі вы хацелі б паглядзець на студыю Радыё Марыя, просто прывітацца з намі, сфотаграфавацца. Чайковскага 70. Чайковскага 70. Сёння ад 18 до 21. Чакаем вас у студыі, завітвайце да нас, мы будзем вельмі рады пабачыцца. Паралон будзем аддзіраць. Дарэчы, будзе святочнае дзіранне гукалізацыйнае. Мы вырашылі, што мы его адтадрём. Паралону, часткова. Брудны мы выкарыстуем, так, а чысты захаваем. Я ведаю, як вы выкарыстаем брудны, нам трэба скотч. О, дарэчы, я скажу адразу, каб не забыцца. З бруднага паралону мы павінны ім абкруціць наш самы-самы важны гэты, як ён называецца, блок вялікі, уся галава Радыё Марыя, там просто ўсё. Яго трэба абавязкова абкруціць такім матэрыялам, каб яго там і вельмі акуратна перавозіць. Не, альбо папурчатай плёнкай, яго трэба паставіць на палету пры перавозцы. Адразу папераджаю. Я хвалююся, Віка. Цяпер трэба дзесьці здабыць палету. Карацей, каб грузчыкі былі да яго вельмі ўважлівыя, лепш паставіць на палету, каб яго не кантаваць. І вось стары гукаізол мы можам скотчам яго абматаць, каб не набываць папурчатую плёнку ў вялікіх памерах. Бо ён вельмі вялікі. Можам усё ім абкруціць, і пульт, і кампы. Нет, у нас толькі гукаізолу нема. Я вам не дам гукаізол псаваць на это, а раптам нам не хопіць там дзе-небудзь. Мы гукаізол толькі харошы, толькі благі пусцім на это. Вось. Бачыце, як мы практычна выкарыстоўваем просто адразу... Кондиционеры трэба знімаць. Так, кондиционеры трэба знімаць. Як, мужчыны прыходзяць і яны
ведаюць, гэта не твоя справа ведаць, як это Да, мужчынская. я подумаю, что тут треба... А пришли до нас еще наши айтишники, которые сказали, что ну, будем Инженеры, да. размонтировать эту студию, ну, мы промаркируем, все промаркируем, и также потом в такой же последовательности это все соберем. И мне одразу в голову ведаешь, что приходит, як мы кожный год у нас есть такий намет Радіо Марія, гандльовий намет, який ми використовуємо для нашої вот маленької такої вот пілігримкової діяльності. Ми думаємо, коли збираємо цей намет, треба промаркировать колышки, каб можна було потім легко його збирати. І не. Вось я спадзяюсь на тое, што ў гэты раз тэма з маркіроўкай, і она не будзе загублена, што яны такі прамаркіруюць, і што мы потом сможем гэта ўсё сабраць. Так, ну, наши адказныя інжынеры, яны ўчора ўжо, дарэчы, маркіравалі правады, яны тут пасунулі нам ўжо ўчора ў студыю, там троху, там папа. Так што яны рыхтуюцца таксама, і вельмі спадзяёмся, што за выходныя мы падключымся, і прынамсі малітвы ў прамым эфіры з панядзелка край аўторка змогуць быць уладкаваныя. Ну, можа быць, якасць будзе не вельмі. Якасць будзе адразу, якасць будзе не вельмі, але гэта будуць жывыя эфіры, таму што якасць будзе не вельмі, таму што у нас няма там гукаізаляцыі ніякай. Мы уже вас учылі тут крыху, падрыхтавалі, калі тут бомбілі, да-да-да-да-да-да. Якасць будзе ад сэрца. Алесь сказаў, разумны прафесіянал нам сказаў, што якасць будзе такая ж. Алесь, слухай, а чаму нам ніхто не тэлефануе? Давай ты там яшчэ... Таму што ўжо 11 гадзін. А так не хочацца ўхадзіць? Так. Яшчэ ж вечар будзе, Слухайте, все рыхтуюцца да вечара. Да, мы вас усіх просім, калі ласка, пабудзьце з намі сёння вечарам. Калі не можете прыйти, то просто пабудзьце з намі на тэлефоне, патэлефануйце нам у прамы эфір, на віншавальную праграму. Можа, мы папросім у галоўнага рэдактара з гэтай нагоды даць дазвол на тое, каб яна была падольша. Калі ласка, мы пасунем там, што ў нас. Да, мы будзем все, хто тут ёсць, з любым можна будзе паразмаўляць па тэлефоне, в прямым эфіры, альбо па-за эфірам. Калі ласка, патэлефануйце нам, мы просім пра падтрымку, бо нам, як і любым людзям, яна патрэбная. Ну і сёння просім складаць ваши малітвы менавіта аб добры пераезд і усталяванне ў часовых памяшканнях добрым на некалькі нашых месяцаў для Радіо Марыя. Памаліцеся сёння, гэта важна. Каб у нас усё атрымалася. І в ранішняй малітве, і менавіта аб добры пераезд, каб усё, таму што гэта такі працэс, гэта такі вось мы павінны за 2 дні ўсё сабраць, ўсё перавесці, ўсё паставіць. Гэта для нас таксама намаганні вялікія, выклікае такую нервовасць. Таму калі ласка, хай у нас усё усталюецца і будзе ў панядзелак эфір. Хай само як-то усталюць без нас. Пані Божа, дай нам цуд. Ну что, пошли отсюда. Дороженькие, так, заканчиваем ранішні эфир. Будут яшчэ эфиры, в 9:30, 21:30 сёння скончым. Так что будьте з намі, калі ласка, прынамсі да гэтага часу. Пахвалены Ісус Христос. На які вечны аман.